Информационная картина дня сённяшняга ў рэпартажах наших корреспондентов у эфире навіны Віцебскай вобласці ў студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Супрацоўніцтва і дабрачыннасць ганаровы консул Рэспублікі Беларусь у горадзе Люцэрні, Швейцарыя Герман Александр Бейелер з афіцыйным візітам у Віцебску. Натхняючы маладое пакаленне у паўночным рэгіёне выбралі лепшага кіраўніка установы агульнай сярэдняй адукацыі. Напярэдадні святаў ёлачныя кірмашы ў Віцебску стартуюць з 15 снежня. Супрацоўніцтва і дабрачыннасць ганаровы консул Рэспублікі Беларусь у горадзе Люцэрні, Швейцарыя Герман Александр Бейелер знаходзіцца з афіцыйным візітам у Віцебску. Адна з кропак маршруту – Віцебскі сацыяльны пансіянат на Дзвіне. Тут пастаянна пражываюць і праходзяць рэабілітацыю людзі з інваліднасцю. 3 снежня ў календары нашай краіны пазначаны як Дзень інвалідаў. Спадар Бейелер расказаў пра сваю работу з беларускай дыяспарай у Швейцарыі і пра тое, як даведаўся, што сам мае беларускія карані. Ганаровы консул перадаў установе грашовы сертыфікат на $10 000. Сродкі плануюць накіраваць на пакупку рэабілітацыйнага абсталявання. Моя миссия – клопат пра грамадзян Беларусі на тэрыторыі Швейцарыі, і таксама я імкнуся дапамагаць Рэспубліцы Беларусь. Раней мы дапамагалі дзіцячым дамам і дамам для людзей з інваліднасцю. Зараз маем намер дапамагчы Віцебскаму сацыяльнаму пансіянату. Прыемна зрабіць невялікі падарунак людзям, тым больш напярэдадні Раства. На сегодняшний день у нас очень развита медицинская база. Только у нас работает штатный невролог, штатный психиатр, штатный зубной врач. Люди ежедневно занимаются клубной кружковой работой. Это различные направленности лечебно-трудовые мастерские. У нас есть ванно-банный комплекс, комплекс оздоровительных процедур, соляные пещеры, 9 трудовых мастерских и 14 кружков клубов по интересам. Зараз у сацыяльным пансіянаце на Дзвіне звыш 330 пастаяльцаў, самому старэйшаму з іх 103 гады. Ва ўстанове некалькі профільных аддзяленняў, у тым ліку абілітацыі і рэабілітацыі, працоўнай майстэрні. Зараз у пансіянаце ідуць работы па рэканструкцыі памяшканняў. Пладагароднінай прадукцыі, вырашчанай на беларускіх палетках, хопіць да вясны. Сёлета ў Віцебскай вобласці яе нарыхтавалі значна больш, чым летась. Аб'ёмы стабілізацыйных фондаў перавышаюць узровень мінулага года. На міжсезонны перыяд у сховішча закладзены больш за 7 000 тонн бульбы, прыкладна столькі ж гародніны і 2500 тонн яблык. Прадукцыя са стаб-фондаў паступіла ў магазіны рэгіёна. У вобласці яе рэалізуюць буйныя і рэгіянальныя гандлёвыя сеткі, а таксама прадпрыемствы спажыўкааперацыі. В этом году изменены условия формирования стаб-фондов. Мы начали работать в рамках государственного заказа. Постановлением правительства были утверждены объемы для всех регионов республики. Нами в области проведена большая работа по распределению данных объемов между производителями как нашей области, так и других регионов республики и заключению соответствующих договоров между ними и торговыми сетями. Проведенная работа позволит обеспечить наше население в течение всего межсезонного периода качественной плодовочной продукции белорусского производства. Хочу сказать, что в этом году для реализации в торговой сети мы заложили более 17 000 тонн картофеля, овощей и яблоки. Это, соответственно, более чем в 1,3 раза превышает уровень прошлого года. Міністэрствам антыманапольнага рэгулявання і гандлю установлены максімальна дапушчальныя цэны на пладагароднінную прадукцыю. Кантраляваць іх будуць на працягу ўсяго міжсезоння да 1 мая. Натхняючы маладое пакаленне, у паўночным рэгіёне вызначылі лепшага кіраўніка установы агульнай сярэдняй адукацыі. Суперфінал абласнога конкурсу прафесійнага майстэрства сабраў у горадзе на Дзвіне 8 дырэктараў школ і гімназій Прыдзвінскага краю. Сярод іх прадстаўнікі Віцебскага, Сенінскага, Лепельскага, Докшацкага і іншых раёнаў. Кожны сапраўдны прыклад прафесіяналізму і адказнасці. Па выніках конкурсу кіраўніком года 2025 стала Наталья Бурак, дырэктар сярэдняй школы нумар 14 города Новополоцка. Члены журы таксама вызначылі пераможцаў і лаўрэатаў па 3 намінацыях.
Наша школа самая молодая, самая многочисленная в городе Новополоцке. На сегодняшний день там обучается 1260 учащихся. Но школа на хорошем счету многие годы. Мы участвуем активно в олимпиадном движении, в исследовательском движении. В этом году учащиеся нашей школы на централизованном экзамене показали лучший результат в городе, ну и 7-й результат в Витебской области. Для нас это очень значимо и очень гордо. Самая главная победа у нас в 2025 году – это победа на заключительном этапе Республиканской олимпиады по биологии. Это множество дипломов на различных конкурсах исследовательского характера. Нам есть чем гордиться. И, конечно же, огромный пласт работы мы уделяем патриотическому воспитанию. Это лучшие в своих районах и, в принципе, руководители учреждений, которые понимают, куда двигаться. Жюри в первую очередь обращает внимание на те решения, которые принимает руководитель учреждения как управленец, и на, естественно, результаты, к которым эти решения приводят. Конкурс прафесійнага майстэрства для кіраўнікоў устаноў агульнай сярэдняй адукацыі ў паўночным рэгіёне праводзіцца кожныя 3 гады. Усяго сёлета за перамогу змагаліся 20 дырэктараў сярэдніх школ і гімназій Віцебшчыны. Галоўная задача для іх наладзіць адукацыйны працэс так, каб у яго былі актыўна ўключаны і навучэнцы, і педагогі. Больш за паўсотню праектаў прадставіць Віцебская вобласць на рэспубліканскім этапе конкурсу моладзевых ініцыятыў. Фінал збярэ ўдзельнікаў з усіх рэгіёнаў Беларусі. Рэалізацыю лепшых ідэй прафінансуюць са сродкаў дзяржаўнага бюджэту. Летась у Віцебску такі праект увасобілі ў жыццё ў віцебскім філіяле міжнароднага універсітэта МІЦО. У ВНУ з'явілася крыміналістычная лабараторыя, дзе студэнты могуць паспрабаваць сябе ў ролі экспертаў. Новая вучэбная лакацыя стала пляцоўкай для правядзення майстар-класаў и встреч со специалистами. Когда ты на практике изучаешь, это, конечно, во-первых, интересно, это привлекает интерес к самой профессии, специальности, потому что криминалистика, ну, на мой взгляд, это очень узкая такая направленность и требующая определенных знаний, усилий и, наверное, усидчивости. То есть, да, то есть студенты уже реально могут понять, куда они пойдут и чем они будут заниматься. Совместно с управлением Следственного комитета по Витебской области мы разработали проект. Я выступал как автор этого проекта. Мы подали заявку. Всего на участие в конкурсе было подано 219 заявок, и мы вошли в 20-ку лучших. Это позволило нам получить финансирование на реализацию проекта и в более короткие сроки завершить данный проект. Конкурс моладзевых ініцыятыў штогод аб'ядноўвае таленавітых маладых людзей з розных куткоў Беларусі. Ён дазваляе удзельнікам рэалізаваць перадавыя ідэі, атрымаць падтрымку з боку дзяржавы і ўнесці ўклад у развіццё свайго рэгіёна. На хвалі класікі 36-й міжнародны музычны фестываль імя Івана Салярцінскага адкрыўся ў Віцебску. Сімвалічна, як даніна памяці вядомаму музыку, кветкі да бюста Івана Івановича Салярцінскага каля музычнага каледжа, які таксама носіць яго імя. Нязменны госць форуму – сын славутага музыказнаўцы Дмітрый Салярцінскі. Ён прыязджае ў горад на Дзвіне ў 35-й раз. У першы фестывальны дзень у абласной філармоніі гучаць Бетховен і Рахманінаў у выкананні піяніста з Санкт-Петербурга Ільі Папаяна. У другі дзень хор Валаамскага манастыра прадставіць свой юбілейны канцэрт 20 гадоў творчай дзейнасці. На фестывалі традыцыйна адбудуцца навуковыя чытанні, узнагародзяць пераможцаў конкурсу маладых даследчыкаў музыкі. Адметнасцю фестывалю стануць асветніцкія лекцыі. Яркім фіналам абяцае быць опера з беларускімі і італьянскімі музыкамі. Фестиваль очень приятный, город замечательный, город такой, ну, как вторая родина почти, понимаете. Значит, фестиваль сам по себе скромный, но он такой фестиваль долгожитель. Я хорошо знаю музыкальную жизнь, я по-прежнему работаю в музыкальной сфере сам. И, в общем, долгожителей фестиваля очень мало. Повестка фестиваля в этом году как никогда насыщена. Можем назвать фигуру одного солиста, буквально заслуженный артист Российской Федерации, скрипач Никита Борисоглебский. Мы давно ожидали его на фестивале. Вот в этом году наконец-таки он выступит. Впервые в зале филармонии состоится концертное исполнение итальянской оперы «Сельская честь». С участием итальянских солистов, любимца публики Государственного академического симфонического оркестра под управлением Александра Анисимова, а также сводного хора
состоящего из академического хора Белтелерадиокомпании и Могилевской городской капеллы. Этот фестиваль очень важен. И вот, вы же понимаете, если он 36-й год существует, значит, он является популярным у публики, и всегда полные залы приходят и слушают. Праграма 36-го міжнароднага музычнага фестывалю імя Івана Салярцінскага насычаная. Выступяць заслужаныя артысты Расійскай Федэрацыі, а таксама салісты Вялікага тэатра Беларусі, струнны ансамбль Аляксея Загорскага, камерны аркестр Еўропа-цэнтр з Полацка. Ёлачныя кірмашы ў Віцебску афіцыйна стартуюць з 15 снежня. Жыхарам горада прапануюць шырокі выбар ёлак і соснаў. Набыць зялёную прыгажуню можна будзе каля адміністрацыйнага будынка Віцебскага лясгаса. 20 снежня далучацца і іншыя не менш запатрабаваныя гарадскія лакацыі. Выбраць святочныя ёлкі і хвоі стане магчымым на полацкім, смаленскім і паўднёвым рынках. Віцебскі лясгас абяцае, што асартымент будзе шырокім і разнастайным. Для зручнасці пакупнікоў цана на навагоднія дрэвы на ўсіх ёлачных кірмашах у Віцебску будзе адзінай. Кошт зялёнай прыгажуні традыцыйна залежыць ад яе вышыні. Первая торговая точка начинает работать с 15 декабря по 31 включительно, без выходных, с графиком работы с 8 утра до 8 вечера. Оставшиеся 3 торговые точки начинают свою работу с 20 декабря по 31 включительно, с графиком работы с 9 утра до 8 вечера без выходных. Также будут представлены елки, сосны, и по адресу город Витебск, улица Мира 44, на нашей самой главной торговой точке, будут представлены еще новогодние деревья в катках, которые можно будет приобрести для того, чтобы дальше их высадить у себя дома. Витебский лесхоз в среднем реализует от 2 до 3 тысяч штук за сезон. Поэтому, я думаю, эта цифра не поменяется. Торговые точки будут заполнены достаточно большим ассортиментом, начиная от до метра елок, заканчивая 3-4 метровыми тоже для разных целей. Віцебскі лясгас нагадвае пра неабходнасць строга выконваць прыродаахоўнае заканадаўства. Незаконная высечка ёлак не толькі наносіць урон прыродзе, а і вядзе да адміністрацыйнай адказнасці. За падобнае правапарушэнне фізічным асобам прыйдзецца заплаціць да 30 базавых велічынь. Індывідуальным прадпрымальнікам да 200, а юрыдычным асобам пагражае штраф да 300 базавых велічынь. Да іншых тэм. З надыходам зімы ратаўнікі нагадваюць пра небяспеку першага лёду. Покрыва на вадаёмах толькі пачынае фарміравацца, яно тонкае і нетрывалае. Выхад на лёд можа скончыцца трагедыяй. Напярэдадні ў Браслаўскім раёне патануў мужчына. Абставіны і прычыны інцыдэнту устанаўліваюць праваахоўнікі. Цела мясцовага жыхара заўважылі на паверхні вады ў 4,5 метрах от берега возера. Спасатели призывают любителей подледной рыбалки помнить, что обязательным условием выхода на лед является наличие надетого спасательного жилета, а минимальная толщина льда должна быть не менее 7 сантиметров. МЧС призывает граждан не рисковать своей жизнью, в том числе не отправляться на рыбалку при плохом самочувствии. Берегите себя и своих близких, а в случае возникновения чрезвычайной ситуации сообщите о случившемся в службу спасения по телефонам 101 либо 112. Усяго з пачатку года на вадаёмах Віцебскай вобласці супрацоўнікі МНС выратавалі 34 чалавекі, двое з іх дзеці. Ёсць і несуцяшальная статыстыка. Вада сёлета стала прычынай гібелі 54 чалавек. У Полацку мужчына пагражаў забойствам вадзіцелю таксі. Узбуджана крымінальная справа. 64-гадовы месціч вяртаўся з сямейнага застолля. Падчас паездкі пасажыр пачаў весці сябе агрэсіўна у адносінах да жанчыны-кіроўцы. Пагражаў ёй забойствам. Яна спыніла аўтамабіль, аднак выйсці не змагла. Дапамог вадзіцель, які ехаў міма. Ён выцягнуў дэбашыра з машыны і перадаў праваахоўнікам. На месте происшествия работала следственно-оперативная группа. Проведен осмотр. Из автомобиля потерпевшей изъята запись видеорегистратора, на которой зафиксированы обстоятельства произошедшего. Назначен ряд необходимых экспертных исследований. В отношении 64-летнего ранее несудимого мужчины возбуждено уголовное дело по статье «Угроза убийством». Расследование криминальной справы працягваецца, следчыя устанаўліваюць усе абставіны інцыдэнту.
Сотні тысяч за фіктыўныя сделкі. Праваахоўнікі установили дадатковыя факты выяўленай раней карупцыйнай схемы на адным з віцебскіх прадпрыемстваў. Дырэктар разам з галоўным бухгалтарам і яшчэ 4 змоўшчыкамі заключыў фіктыўны дагавор з прадпрымальнікам на абслугоўванне станкоў і іншага абсталявання. У ходзе аператыўных мерапрыемстваў сышчыкі выявілі дадатковыя факты, якія паказваюць на больш маштабныя махінацыі. Установлено, что подозреваемый директор и еще несколько сообщников осуществляли фиктивные сделки, которые привели к хищению на сумму более 200 тысяч рублей. По версии правоохранителей, злоумышленники использовали ту же схему, что и ранее. Директор заключал соглашение с предпринимателями для выполнения работ, которые фактически не были выполнены. Деньги, перечисленные в качестве оплаты, были похищены. Следчымі ўзбуджана крымінальная справа за крадзеж шляхам злоўжывання службовымі паўнамоцтвамі. Змоўшчыкам пагражае да 12 гадоў пазбаўлення волі. Сустрэчу са спартсменамі-паралімпійцамі ў Дзень інвалідаў арганізавалі ў тэрытарыяльным цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва Кастрычніцкага раёна Віцебска. На яе запрасілі людзей з інваліднасцю, прадстаўнікоў працоўных калектываў і моладзь. Тытулаваныя спартсмены расказалі пра свае перамогі і дасягненні, падзяліліся меркаваннямі, поглядамі і інтарэсамі. Пры гэтым падкрэслілі, што галоўнае ніколі не здавацца. Як бы цяжка не было ў жыцці, быць упартымі і дабівацца пастаўленай мэты. У меня спортивная семья, у меня и отец, и мать являются спортсменами. И так получилось, что поскольку я с детства наблюдал их становление и выступления, то в конечном счете неизбежно я также попал в спорт, нашел себя в жиме штанги лежа, являюсь неоднократным призером, победителем республиканских соревнований, 3-кратный чемпион Беларуси, мастер спорта Республики Беларусь по жиму штанги лежа. Также занимаюсь тренерской деятельностью, подготовил нескольких тоже чемпионов Беларуси, мастеров спорта. У этих людей, наверное, надо поучиться силе духа, желанию жить, творить и заниматься спортом. В сегодняшний день мы хотим заложить такую аллею достижений. Достижения людей с инвалидностью, которые именно помогают нашему центру, которые посещают, которые являются волонтерами, которые участвуют в жизни нашего отделения. Да Дня інвалідаў тэрытарыяльны цэнтр сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва Кастрычніцкага раёна Віцебска атрымаў сертыфікат ад раённай арганізацыі «Белая Русь». Людзі з інваліднасцю сёння могуць жыць паўнацэнным жыццём, працаваць, займацца творчасцю і спортам. Яны ўдзельнічаюць у шматлікіх конкурсах і спаборніцтвах і пры гэтым дабіваюцца поспехаў і перамог, у тым ліку на міжнародным узроўні. Долучайтеся до наших суполок у социальных сетках и мессенджерах. Подписывайтесь на YouTube-канал телерадиокомпании «Витебск». Тут можно переглядеть любимые программы, поделиться новинами с сябрами и покинуть свои водгуки. На гэтым выпуск новин завершены. Я с вами развітваюся. Усяго добрага. Убачимся у эфиры. По информации Витебска-Болгидромета, у ближайшие сутки по области воблачно, часам невялікія ападкі, у асноўным дождж, у асобных районах слабы туман, ветер паўднёва-ўсходні 3,8 метров за секунду, температура паветра ноччу 0+4, днём 2,6 цяпла. У Віцебску воблачна, часам невялікія ападкі, у асноўным дождж, слабы туман, ветер паўднёва-ўсходні 3,8 метров за секунду, температура паветра ноччу -1+3, днём 3,5 градусаў са знакам плюс.